Мяне завуць Кулакоўская Злата. Я вучаніца 7 Б класа Глыбоцкай раённай гімназіі і раскажу верш Петруся Броўкі «Калі ласка». У любімай мове, роднай наскай, ах, якія словы, калі ласка, як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень, а ці ў свята, калі ласка ў хату. Не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня засквірчэла ў печы. Бульба, смажаніна і каўбаска, пакаштуйце, людцы, калі ласка. Хлопец кажа дарагой дзяўчыне: калі ласка, будзеш гаспадыняй. Жыццё збудуем мы прыгожа, все з табой нягоды пераможам. Гром грыміць, з нябёсамі размова, калі ласка, цёплы дождж вясновы. І не вельмі буйны, і не рэдкі, на сады, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягады, на кветкі. Калі ласка, наш зварот бясконцы, мы гаворым ранішняму сонцу. Калі ласка, сонца, выйдзі з хмары, радасцю аблашчы нашы твары, ты ўзнімі з сабою нашы мары. Калі ласка, нашай роднай мовы шчырыя і ветлівыя словы.